Беларусы, сялянская нацыя. Ну а як жа ж яшчэ? Усе гэтыя дажынкі, зажынкі, надоі, бітва за ўраджай, якая ніколі не сканчаецца, высокія начальнікі, якія ўпарта гавораць па-расійску, але гэкаюць і вырашаюць сур'ёзнымі тварамі, як прыбраць камяні з поля. Ну а калі ты свядомы беларус, то ты купляеш сабе кашулю з арнаментам, у горадзе так, дарэчы, амаль не хадзілі, шануеш Купалу, Коласа, якія пісалі пра што? Пра вёску. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы будзем разбірацца. Беларусы, сялянская нацыя, гарадская, шляхецкая, а можа быць, вогуле калгасная, ці ўсё адразу. Тут я дзялюся сваімі думкамі, а вы пасля, калі ласачка, напішыце ў каментарах свае. Добра? Калі, канешне, для вас гэта бяспечна. Дзякуй! Першае, што прыходзіць у галаву, калі ты чуеш пра сялянскую нацыю, што ўсё гэта прапаганда. Маніпуляцыя выгадная, зразумела каму? Маскве. Бо роўна тое самае яны кажуць і пра ўкраінцаў, напрыклад, што там ніколі нічога не было, апроч мазанак і галушак. А ўкраіну, маўляў, выдумалі ў аўстрыйскім генштабе. Ці Ленін прыдумаў. Але давайце трошкі храналогіі. Ну, якая мы сялянская нацыя, калі нашым гарадам больш за 1000 гадоў, пачынаючы ад Полацка. Ужо ў 12 стагоддзі на нашай тэрыторыі каля 30 гарадоў з князем, дружынай, мураванымі храмамі, падолам, вакольным горадам. І ўрэшце там граюць нават у шахматы, іх знаходзяць проста паўсюдна. Гэта гатовы нацыянальны брэнд. Ад 14 стагоддзя гарады атрымліваюць магдыбургскае права. Гэта еўрапейскі ўзор, калі цэнтр гэта рынак, а побач ратуша з магістратам. Пра гэта ў нас, дарэчы, была асобная серыя. І тут жа рэнесансная, а потым барочная архітэктура, храмы, калегіумы. Дарэчы, па-нашаму горад места. У ім жывуць месцічы. Трошкі меншы памерам мястэчка. А каля мястэчак, як правіла, замкі. І іх у нас было больш за 100. Горад гэта пра эканоміку, пра палітыку, пра культуру. Хто трымае гарады, у таго і ўлада. Напрыклад, у інфлянтах ва ўсходняй Прусіі, на Балтыцы, гарады ў свой час апанавалі немцы, таму і выціснулі мясцовых у вёску. Ад прусаў як этнасу наогул нічога не засталося. Гляньце нашу серыю на гэтую тэму. А сённяшнія эстонцы, латышы ці фіны, яны лічацца эталоннымі сялянскімі нацыямі. У савецкіх падручніках нешта такое пісалі і пра нас. Кшталту у гарадах чужынцы-каланізатары, а беларусы гэта нейкія такія індзейцы, якія сядзяць па вёсках. Але дзе ж там? На мове індзейцаў не вядуць дзяржаўнае справаводства, не заключаюць дамовы, не выдаюць кнігі, а самі індзейцы не стаюць канцлерамі і гетманамі, праўда ж? Пачытайце дакументы любога магістрату 16 стагоддзя. Там Іллінічы, Мамонічы, Сарокі, такія ж самыя прозвішчы, як і ў нас зараз. І вось так было роўна да 17 стагоддзя. А што здарылася? А вось што. Сябры, хвілінку ўвагі. Не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі і вам гэта бяспечна. А таксама пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт, ён варты, цікавы, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй загадзя! Сярэдзіна 17 стагоддзя гэта вялікая вайна з Масковіяй. Напэўна, ўжо час зрабіць пра гэта асобны выпуск. Калі цікава, напішыце пад відэа. 1650-е гады гэта пік разбурэнняў і ўсяго гэтага жаху. Як кажуць археолагі, у слаях таго часу проста вуголле і косткі, нібыта Армагеддон. Менск, Магілёў, Полацак, іншыя месцы, яны былі проста выпаленыя. Які-небудзь Шклоў, а без людзяў. А далей была паўночная вайна, эканамічны хаос, расійская акупацыя. І ўрэшце ў 1811 годзе ў гарадах жыве менш за 4% насельніцтва. І збольшага гэта яўрэі, бо такая палітыка расійскіх уладаў, якія ўвялі гэтую рысу аселасці. А яшчэ гарады гэта крэпасці, фарпосты, імперыі. Лепшы прыклад у гэтай сувязі Берасце. Там наогул знеслі стары барочны горад, каб збудаваць вось гэтую самую знакамітую брэсцкую крэпасць. І замена насельніцтва, перафарматаванне прасторы. Вынік
Брудныя уездныя гарады, як у кніжках Гогаля ці Салтыкова-Шчадрына. А беларусы застаюцца па-за горадам. І сам горад для іх стае чужым. Найлепш пра гэта напісаў Багушевіч у вершы «Немец». «Не люблю я места, па-расейску горад. Надта там цяснота і вялікі сморад. А паноў, як маку ды серад гароду, апроч таго пропасць рознага народу. Наш брат, як увойдзе, сам сябе баіцца, ці ісці без шапкі, ці дзе пакланіцца. Селянін трапляе ў горад зрэдку, калі едзе на кірмаш, напрыклад. І пахутчэй бы адтуль зліняць, бо яму там няма месца, яму там нязручна, некамфортна. Усе месцы занятыя. У вёсцы беларус хаваецца за маркай тутэйшы ці праваслаўны. А вось у горадзе чалавек не можа быць тутэйшым. Ён мае быць рускім, палякам, немцам, габрэем. І пункту «беларус» у гэтым пераліку проста няма. І так ажно да 20-го стагоддзя, на якое прыпаў бум урбанізацыі, але вельмі дзіўнай урбанізацыі. Найбольш дзіўны прыклад – гэта Менск, бо горад стаў сталіцай насамрэч абсалютна выпадкова. Раней у рэгіёне дамінавала Вільня, але ў Першую сусветную яна занятая немцамі, а пасля палякамі. І цэнтр жыцця плюс лагістычны хаб заходняга фронту – гэта Менск. Таму там ужо ў 18-м годзе абвяшчаюць Беларускую народную рэспубліку, а пасля Менск стае сталіцай БССР. Каб фронт прайшоў па-іншаму, то насамрэч фіг яго ведае, сталіцай мог быць і Смаленск, а пра яго ў нас была, дарэчы, асобная серыя. За савецкім часам адбываецца вялікае перасяленне вёскі ў гарады. У 20-х пры ўладзе часова нацыянал-камуністы, таму быць беларусам нават выгадна. У Менску працуе Інбелкульт, Акадэмія навук, БДУ, наша мова на рэкламе, на вулічных шыльдах. Але Сталін усё рубіць пад корань. Як пісаў Олег Трусаў, гісторык. У 1930-е сталінскія гады маладую вясковую інтэлігенцыю, якая пераехала ў гарады і яшчэ нават не адчула смаку гарадскога жыцця, знішчылі ў курапатах, канцэнтрацыйных лагерах. Потым прыйшлі немцы. З дазволу Кубы беларускае жыццё як бы аднавілася, але потым удзельнікі гэтага жыцця вымушаныя былі з'ехаць у эміграцыю, а тых, хто не з'ехаў, саслалі ў Магадан ці яшчэ куды. І новы этап урбанізацыі праводзілі спачатку Сталін, а пасля Хрушчоў. І тут, пасля Другой сусветнай, чарговая перазагрузка гарадоў, бо там заводы, на якіх хтосьці мае працаваць. Па ваенным Менску, у якім засталося 50-60 тысяч чалавек, у 70-е ўжо мільённік. Горад запаўняюць вяскоўцы. А зараз гэта наогул 2 мільёны чалавек, і Менск паступова высмоктавае Беларусь. Ну і што? Беларусь вярнулася ў гарады? Вясковая нацыя стала гарадской? Не ўсё так проста. Зараз патлумачу, чаму. Вернемся на 120 гадоў назад, калі 90% насельніцтва Беларусі сяляне. Але сярод іх і багатыя, і бедныя, і духавенства, і нашчадкі шляхты, якая не гарэла жаданнем ехаць у горад. Дык вось, першыя беларускія будзіцелі ў нашаніўскія часы ў сваім праекце звярталіся чамусьці не да ўсіх сялянаў разам, а да канкрэтна беднаты. І адсюль гэтыя слёзы, плач, песні жальбы, пахілены плот, вось гэтая ўся чарнуха і дэпрэсняк. Дамінуе адна тэма – сацыяльная справядлівасць ці несправядлівасць. Не тое, каб батрак стаў панам, а каб усе батракі больш-менш роўна падзялілі сабе зямлю. Ну і сам той праект, ён насамрэч агістарычны, таму што там няма ані мінулага, ані будучыні. Гэта дзіўна, праўда? І вось гэтую тэму акурат і падхапілі камуністы. Толькі замест плачу яны намалявалі той беднаце светлую будучыню. Але ў той жа час пры іхнай уладзе на вёсцы ідзе калектывізацыя. Селяніна робяць калгасніка-раба. І вось ад гэтага шчасця людзі акурат і беглі ў гарады. То бок нармальная беларуская вёска, дзе чалавек адчувае сябе гаспадаром, захавалася толькі ў заходняй Беларусі, ў Польшчы. А ў БССР са скалечанай вось гэтай этнаграфічнай масы, даруйце за гэтае выслоўе, узнікла скалечаная нацыя.
з наборам вельмі своеасаблівых каштоўнасцяў, канфармізм. А ты помаўчы, а ты не лезь, а ты працуй, а моя хата з краю, а можа так і трэба. І замест пана стаў расійскі начальнік. Вось ён галоўны. Масква – гэта ввогуле галоўны горад на свеце, як раней панскі падворак. Вы разумееце? Не нацыя сялянаў-гаспадароў, хутаранаў, каб у чалавека быў свой млын, свая земля, гэта іншая ментальнасць, а нацыя з калгаснай прашыўкай. Дарэчы, сябры, вам цікава даведацца пра свае карані, сялянскія, гарадскія, шляхецкія? Адукацыйны хаб «Нацыя лідараў» запускае ўжо 8-й поток онлайн-курса «Радавод». За 2 месяцы практыкума вы атрымаеце рэальныя інструменты і навыкі для самастойнага генеалагічнага расследавання. Вы навучыцеся сістэматызаваць сямейны архіў, правільна праводзіць інтэрв'ю са сваякамі, арганізоўваць палявыя даследаванні на могілках і месцах жыхарства продкаў, знаходзіць патрэбную інфармацыю ў міжнародных базах дадзеных. У выніку вы зможаце стварыць сваё генеалагічнае дрэва і радаводную кнігу для сябе і сваіх дзяцей. Навучанне ўключае відэалекцыі, практычныя заняткі, групавыя семінары. Усё онлайн і, галоўнае, усё абсалютна бясплатна. Запіс на курс ідзе да 9 лістапада. Не прапусціце свой шанец авалодаць карыснымі ведамі. Спасылкі на экране і пад гэтым відэа. Памятайма, што гісторыя краіны – гэта гісторыя канкрэтных людзей. І вось так у 1970-е большасць беларусаў сталі гарадскімі. Але надалей жывуць у такой трошкі шизофрэніі, каб і ў горадзе кватэра была, і на вёску паехаць можна было, бульбу пасадзіць, пасля выкапаць. Людзі жывуць на 2 дамы, у горадзе і на вёсцы, такое сена на асфальце. Згадайце, што ў нас дасюль кажуць «паеду ў горад», калі едуць у цэнтр гораду, хаця самі жывуць у горадзе. І гэта акурат прывітанне з тых часоў, калі чалавек ехаў з вёскі ў мястэчка, на торг, на кірмаш. Захар Шыбек апісаў: «Гарадскія навасёлы, у тым ліку і партыйныя лідары, заставаліся ў ментальным і культурным пляне вяскоўцамі-калгаснікамі. Пасляваенны праект савецкай беларускай нацыі быў плебейскім і задавальняў плебеяў. Яго падставовымі ідэямі з'яўляліся сацыяльная роўнасць, стабільнасць, мірнае жыццё, нібыта немагчымае без Расіі і мудрага кіраўніцтва бальшавікоў. То бок Савецкі Саюз забіў нашае сялянства. І вось гэтых зламаных людзей перасяліў у паўпустыя гарады. І атрымалася калгасная нацыя, толькі ў горадзе на асфальце. І яе прадстаўнікі ўжо глядзелі на вяскоўцаў, на іхную мову, напрыклад, звысоку, бо ў іх атрымалася выехаць, а ў тых не. Разам з тым, горад, як ні дзіўна, сам сабою змяняе людзей праз пакаленне. Таму палітычная беларуская нацыя фармавалася тут, але не дзякуючы, а насуперак дзяржаве, бо дзяржаву ў 94-м узначалі ў той, каго выбралі учорашнія вяскоўцы, учорашнія калгаснікі. Пра гэта ў нас быў асобны выпуск. Лепшы прыклад, як гэта працуе, 2020 год, гарадская рэвалюцыя. На вуліцу выйшлі гараджане ў другім, у трэцім пакаленні. І ўрэшце для беларусаў гарады сталі малой радзімай. Заўважце, нават у эміграцыі тут мы сумуем па вуліцах, дзе выраслі, а не па хаце з гумном. Гадоў 50-70 таму падобнае ўявіць было проста немагчыма. А зараз мы іншыя. Што ж мы маем па выніку, сябры? Так, нашая нацыя фармавалася на сялянскім грунце, хаця раней мы мелі доўгую гарадскую традыцыю і з гарадоў сышлі не па сваёй волі. Для ўсходняй Еўропы гэта нармальная гісторыя. У вясковасці як такой няма нічога кепскага ці дрэннага, але гэты кейс стаў вялікай траўмай у свядомасці, якую мы адчуваем дагэтуль. То бок, глядзіце, мы не абіраем бацькоў, месца нараджэння, нашыя папярэднікі і сяляне, і шляхта, і калгаснікі. Мы маем памятаць гэта ўсё, але мы самі абіраем свой лёс і тое, на каго мы хочам быць падобнымі. Важна не дзе жывеш, але ці свабодны ты чалавек, ці яно тваё. І на зямлю, і ў гарады мы абавязкова вернемся, але ўжо свабоднымі людзьмі і гаспадарамі гэтай зямлі. А можа быць, вы думаеце інакш? Як вы думаеце?
Напішыце ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.